Добрага ранку. Усім салют! Прывітанне, Кася. Дапамагайце мне, калі ласка. Я вельмі люблю дапамагаць. Растлумач, што рабіць. Мне ўвесь дзень трэба сядзець з маімі малодшымі братикам і сястрычкай. Ой, здорово як! Я вельмі люблю з малодшымі гуляць. А колькі ім гадоў? 4. З такімі маленькімі цудоўна пагуляць у што-небудзь рухавае. У даганялкі. А можна і ў выбівалы. Я вельмі такую гульню люблю. Толькі ў такія гульні лепш на вуліцы гуляць. А калі будзе надвор'е не вельмі, то што рабіць? Трэба падумаць, чым можна забаўляць малых у пакойчыку. Няма нічога прасцей. У мяне вельмі многа варыянтаў. Раскажы, што за яны? У пакоі можна у гарады гуляць. Не, для маленькіх дзяцей гэта будзе не вельмі проста. Ну тады ў словы. Кожны называе новае слово на літару, на якую скончылася папярэдняе. Я не ўпэўнены, што гэта тое, што трэба. Кася, прыдумай што-небудзь яшчэ. Ванечка, а можна я тваёй сястрычцы прыгожую прычоску зраблю? Я вельмі люблю коскі плесці. А я пакажу твайму браціку, які ў мяне поезд ёсць. Дзякуй, але, здаецца, гэта ім хутка надакучыць. Гэта чаму? Таму што яны вельмі рухавыя і жвавыя, і сядзець на адным месцы не вельмі любяць. А я магу розныя прычоскі рабіць тваёй сястрычцы. Спачатку адну, праз гадзіну другую, а яшчэ праз паўгадзіны трэцюю. Цудоўна, але ў мяне ёсць другая ідэя. Няўжо ёсць што-небудзь лепш за прыгожыя прычоскі? Ёсць. І, здаецца, я ўжо знайшоў, што гэта можа быць. І што? Мае сябры параілі мне зазірнуць у дзіцячы часопіс «Я сам». А, мы яго ведаем. Гэта новы часопіс якраз для дзяцей 4-5 гадоў. Вось у ім я і знайду, чым заняць маіх малых. Старонак многа, і на кожнай нейкія цікавінкі на самы розны густ. Вось зараз і я вырашаю, з якой старонкі пачаць. Я люблю чытаць усё з першай і да апошняй. А я наадварот люблю гартаць часопіс з апошняй старонкі. Так цікавей. А я хачу знайсці тое, што будзе бавіць маіх малодшых гарэз. Так, Ваня, я табе дапамагу. Толькі дай мне некалькі хвілін. Давайте зараз паглядзім мультфільм, а пасля падрыхтуем сцэнарый цудоўнага дня для тваіх браціка і сястрычкі. Ага, давайте. Ваня, а твоя сястрычка любіць маляваць? Любіць. Вось і прапаную ёй заданне для мастака. Гэта якое? Трэба дамаляваць узор на святочным абрусе. Кветкі якраз тое, што любіць мая Маша. А гэта заданне спадабаецца будучым канструктарам і архітэктарам. Ого! А такія маленькія ўжо могуць быць архітэктарамі? Рыхтавацца трэба з самага маленства. Давайте паглядзім, якое заданне прапануе Лесік. Гэта не я прапаную, а часопіс «Я сам». Для вельмі самастойных маленькіх дзяўчынак і хлопчыкаў. І для такіх разумнікаў заданне скласці дыванок з мноства кавалачкаў. Цікава, у каго хутчэй атрымаецца, у дзяцей ці дарослых. І не трэба хвалявацца, сябры, калі ўзор не будзе складацца адразу. Правільна, на дапамогу прыйдуць героі, якія жывуць у часопісе. Хто такія? Гэта мышаня, лісяня і мішка. А пасля можна ўсім разам падгадваць загадкі. Толькі табе, Ванечка, трэба падрыхтаваць прызы для тых, хто першым знойдзе адказ. А пасля можам павучыцца лічыць. О, гэта значна цікавей, чым рашаць звычайныя прыклады. Лічыць цацкі ды кветкі – цудоўны занятак для самых маленькіх. А калі маленькія разумнікі стомяцца, ты, Ванечка, можаш пачытаць ім казку, прычым яна зусім новая, і чым скончыцца казачная гісторыя, маленькія не будуць ведаць. А таму стануць слухаць вельмі уважліва. Глядзіце, тут ёсць спецыяльныя заданні для моднікаў. Ванечка, а твоя братик і сястрычка моднікі? Так, асабліва Маша. Твоя сястрычка якраз можа быць трошкі мадэльерам і дапамагчы героям часопіса апрануцца па ўсіх правілах. Каб яны не прастудзіліся на ветры. А яшчэ можна наладзіць конкурс на веданне беларускай мовы. Тут ёсць усё, каб наладзіць вясёлую віктарыну. І ў школу пагуляць, і ў віктарыну хачу ўсё ведаць. А потым зрабіць невялікі перапынак і паглядзець разам мультфільм.
Давайте і ми зараз зробимо такий перепинок і поглядім мультфільм. Давайте. Ванечка, а що ти майструєш? У часопису я знайшов вельмі цікавого пінгвіна, якого можна змайструвати самому. Не, лепш усё ж таки выразаць і клеіць, калі побач знаходзяцца бацькі і бабулі з дзядулямі. Ти старейший брат, як наш Ванечка. А яшчэ такой цацкай можна ўпрыгожыць свой пакой ці нават падарыць каму-небудзь на дзень нараджэння. А яшчэ лепш не прапускаць ніводнага нумара часопіса і зрабіць усе падзелкі, што прапануюць. І тады атрымаецца вялікая сям'я цацак з паперы. І з імі можна і ў школу гуляць, і танцам іх вучыць, і нават спевам. Ага. І мы вам адкрыем адзін сакрэт. Такі часопіс можна атрымаць у падарунак. Так, самым маленьким нашим глядачам, якія прымаюць удзел у конкурсах «Добраранка», мы адпраўляем менавіта гэты часопіс. Таму не саромцеся дасылаць нам свае малюнкі і правільныя адказы на розныя пытанні. Дарэчы, адрес наш памятаеце? Паўтараем разам. 220 114, город Минск, вуліца Макаёнка, 9, программа «Добраранак». Ці можна скарыстацца электронным адресам dobraranok.tv@gmail.com. Ведаеце? А мае мама і тата могуць не хвалявацца і пакідаць малодшых разам са мной. А калі яшчэ і мы з Лесікам табе дапаможам, мы можам вялікі дзіцячы садок адкрыць. Бо ўсе дарослыя цудоўна ведаюць, што з панядзелка па пятніцу з 7 гадзін раніцы можна пакідаць дзяцей з намі. З намі не засумуеш. У нас толькі самая карысная і цікавая інфармацыя. А таксама мноства займальных конкурсаў. Галоўнае, сябры, своечасова прачнуцца і быць уважлівымі. І вядома, у нашай праграме самыя лепшыя мультфільмы. А давайте зараз і паглядзім такі. Давайте. Да, добра. Пагуляем. Алло? Абавязкова пагуляем. Ванечка, хто там? А, гэта моя сястрычка з братиком пытаюцца, у што мы будзем гуляць. Мы ўпэўнены, што малыя не засумуюць. А зараз час развітвацца з нашымі гледачамі. Але мы сустрэнемся зусім хутка, зранку, У нашым добраранку!